Дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» працягвае крошыць па Брэшчыне. У яе рамках супрацоўнікі пагранічнай службы арганізавалі навагоднія падарожжа для дзяцей з брэсцкага прытулку. У дзетак з'явілася магчымасць наведаць сядзібу Дзеда Мароза, а таксама з экскурсіяй прайсціся па закрытым аб'екце пагранічнай заставе Перароў. Ужо на месцы галоўны Дзед Мароз краіны навучыў дзетак чароўным словам, а яшчэ загадзя выхаванцы прытулку запісалі свае просьбы да дзядулі, каб у памесці наляпіць іх на сімвалічны памежны слуп. Пажаданні самыя розныя. Нехта хоча мячык, нехта радыёкіраваны верталёт, а хтосьці просіць у Дзеда Мароза маму і не якую-небудзь, а канкрэтную Лук'яновіч Лілію Віктароўну. Хто гэтая жанчына, нашай здымачнай групе высветліць пакуль не ўдалося. Пасля Белавежскай пушчы малышам зладзілі экскурсію па памежнай заставе. Сапраўдныя аўтаматы, вальер з аўчаркамі і іншыя атрыбуты суровага памежнага жыцця не маглі пакінуць раўнадушнымі маленькіх наведвальнікаў. Нравіцца ў них, асобна, когда у сабак. Я очень люблю сабак, очень животных люблю. Ты не захацеў сам пагранічнікам стаць? Хачу, хачу ўсё, ўсё хачу защищаць всех. Калі хлопцы праявяць настойлівасць, то ім будзе нескладана ажыццявіць сваю мару. Напрыклад, падчас праходжання тэрміновай службы такое жаданне будзе ўлічана. Наши пограничники, офицеры выезжают заранее в военные комиссариаты. И, безусловно, когда мы этих детишек знаем, когда мы с ними встречались, когда это общение идет регулярно и постоянно, безусловно, мы их рассматриваем в первую очередь для того, чтобы призвать проходить службу в органах пограничной службы. Новый год – это час цудов. Тому будем сподеваться, что все жадания выхованцев Брэсцкага дитячего притулку здійснятся. Александр Красько, Александр Сивицкий. Областные новины. Каменецкий район.